Прывітанне, сябры, працягваем жывы эфір Белсату і зараз аналітычная праграма «Размова». З вамі вядучы Віталь Цыганкоў. Ці стаў польскі жаўнер, які збег у Беларусь, рэальным падарункам для беларускай дзяржаўнай прапаганды, альбо нешта пайшло не так? Што хоча даказаць беларусам нелегітымная ўлада, адкрываючы краму адзення з выказваннямі Лукашэнкі? Як прапаганда ввогуле тлумачыць затрыманне людзей за лайкі і рэпрэсіі? Гэтыя ды іншыя тэмы абмяркуем сённяшнім госцем размовы. У нашай варшавскай студыі медыаналітык Паўлюк Быкоўскі. Добры дзень. Вітаю вас. Ну, давайте пачнем з гэтага скандальнага выпадку з Эмілем Чэчка, польскім жаўнерам. У вас якое ўражанне, можа быць, падзяліцеся ўжо за гэтыя дні, но стварылася, ці гэта сапраўды такі падарунак лёсу, ці можа гэта все-таки спланаваная акцыя і яго вели да таго, што ён зараз гаворыць і робіць? Ну, мне падаецца, што тут супалі фактары, не было такой, хутчэй за ўсё, не было нейкай такой рэальна распрацаванай аперацыі, але калі ў чалавека склаліся абставіны так, што ён шукаў выйсце і быццам бы гэтым выйсцем ему падалося перабегчы на беларускі бок, то ён это зрабіў. А беларускі бок убачыў магчымасць, ухапіўся за яе і пачаў размаўляць. І гэтыя інтэрв'ю даволі забаўна выглядалі, асабліва ў аналітычных перадачах па выніках тыдня, дзе фактычна мы не чулі голаса гэтага польскага салдата, мы чулі пераважна пытанні і разважанні журналістаў вакол усяго гэтага. Таму гэта з аднаго боку падарунак лёсу быццам бы для прапаганды, а з другого боку, чамусьці мала цытуюць гэтага салдата. Але нават то, што ён сказаў, і то, што ўжо падхапілі тэлебачанне, і нават там дзяржаўнае агенцтва Белта, скажем, не крытычна, не падставіўшы пад сумнеў яго выказанне. Сярод іншага, што польскія памежнікі расстрэльвалі мігрантаў, што польскія памежнікі нават расстрэльвалі польскіх грамадзян, гэта валанцёраў, добраахвотнікаў, які дапамагалі мігрантам. Вось на каго это разлічана? Як вы думаеце, з якой ступені можа быць крытычнае стаўленне да інфармацыі, можа быць чалавек, які можа ва ўсё гэта паверыць, што в Польшы все гэта робіцца, ніхто это не заўважыў, што яны расстралялі польскіх грамадзян, і ні прэса, ні іхнія сваякі нічога не заўважылі. Напэўна, тут есть такая карціна свету, у якой все гэта можа суіснаваць. Допустим, Польша сапраўды з'яўляецца такой фашысцкай дзяржавай, як кажа беларуская прапаганда. А калі это фашысцкая дзяржава, то там ніякай ні апазіцыі, ні вольнай прэсы быць не можа, таму ніхто это і не пачуе, і не пабачыць. Я не кажу, што гэта будзе пераканаўчым для вялікай колькасці беларускай аўдыторыі, але нехта ў гэта можа паверыць, бо прапануецца такой эмацыйны погляд на падзею. Не задумацца. Тут важна не тое, што думаць. У прапагандзе даволі часта выкарыстоўваюць эмоцыі, і эмоцыі якраз могуць быць заразнымі. Калі многа людзей аднолькава пужаецца чагосьці, ці радуецца чамусьці, ці спачувае, і гэтак далей, гэта можа працаваць. І ў дадзенай сітуацыі мы чулі шмат аповедаў, што адбываецца на беларуска-польскай мяжы. Мы чулі быццам бы агрэсіўныя дзеянні польскіх пагранічнікаў, а з беларускага боку казалі, што гэтыя бежанцы камнямі пытаюцца дастучацца да сярдец еўрапейцаў. То бок, такая інтэрпрэтацыя, калі гэта было магчыма, то інтэрпрэтацыя, што забіваюць прадстаўнікоў дабрачынных арганізацый, валанцёраў, то гэта таксама магло быць магчымым. Я не думаю, што гэтаму павераць многія, але што людзі, якія павераць будуць, я ўпэўнены. Раней прапаганда, скажем, да 2020 года, она неяк узважила плюсы і мінусы некаторых сваіх заяваў і часам свае нейкія прабелы, і яна адразу мікшыравала, адступала. Вось тут ужо, здаецца, калі яны думаюць, што там, можа, 50, 60, 70% гэтую відавочную нейкую туфту не павераць, але важна, што ёсць 20-30, якія эмацыйна ўспрымуць і паверуць. Гэтыя 50-70 ім ужо не важны. Я думаю, што зараз крышачку іншая ситуация. Мы в проекте Media IQ спрабуем мераць парушэнне стандартаў журналістыкі і у тым ліку маніпуляцыі прапаганду. І мы апошнім часам фіксуем павелічэнне палярызацыі, павелічэнне ўзроўню маніпуляцый, і гэта вельмі нагадвае сітуацыю, калі адбываецца вайсковая аперацыя. Вайсковы такі дыскурс, вайсковая такая падача інфармацыі, калі ёсць мы робім правільна, ёсць ворагі, яны робяць все неправільна. Гэта не просто контраст ці нейкая такая палярызацыя. Гэта, калі накручваецца все болей і болей, это
пераконвае людзей, што мы знаходзімся ў неабароненай сітуацыі і мы мусім аб'яднацца вакол лідара, каб нас абаранілі. І ў нейкай ступені такія падыходы працуюць. Але натуральна, што гэта працуе лепей тады, калі лідар папулярны. Зараз мы ведаем, што гэта не так. І акрамя таго, спадзевы, што лідар выведзе сітуацыі, мусіць працаваць. Ну, тут не такая сітуацыя. Таму, з аднаго боку, прыёмы зразумелыя, і яны не могуць быць абсалютна неэфектыўнымі, для кагосьці яны будуць эфектыўнымі, але яны не могуць захапіць вот той сярэднюю частку, якая не ёсць прыхільнікам або праціўнікам Лукашэнкі, ну так шырока, як магла бы спрацаваць, калі была манаполія поўная дзяржавы на інфармацыю. Калі ўжо закрыць эту тэму этого салдата, то апошняя рэпліка, ну вось калі ён прызнаўся, што сам там в кагосьці стрелял, ну лагічна, што в любой краіне его после этого павінны отправить в СИЗО и там проводить следствие. Человек кажет, что он забивал людей. Так само никто не здаецца пытаннем, чаму это не робіцца. Ну, глядзіце, калі было першае інтэрв'ю, якое паказалі як вялікі эксклюзіў, супрацоўніца тэлерадыёкампаніі казала, што польскі бок кажа, што ён забіты. Насамрэч была гаворка пра тое, што ён знік. І гэтая розніца вельмі блізкіх словаў згінуў па-польску і у дадзеным выпадку рускае слова, яны мусілі пераконваць у чымсьці аўдыторыю, а інтэрв'юер адказваў на пытанні, размова была быццам бы адзін гаворыць па-польску, другая гаворыць па-руску, і все это разам давалася некрытычна і давалася без тлумачэнняў, і все гэта разам не можа быць нармальнай журналістыкай. Гэта крытычная аўдыторыя не можа ўспрымаць. Не звярталі ўвагі, калі сапраўды, як вы кажаце, ідзе інфармацыйная вайна. Ведаеце, в інтэрнэце часам ёсць такія перадрукі тых самых метадычак, якія даваліся на савецкіх ваенных кафедраў ідэолагам, як вот на тэрыторыі ворага праводзіць інфармацыйную вайну. Прыблізна зараз гэта робіць БТ і астатнія прапагандысты. Ну, можна і так сказаць, але зараз свет памяняўся. Тады была у шмат якіх краінах манаполія на сродкі масавай інфармацыі, не было інтэрнэта, не было магчымасці кожнаму стаць голасам, які ўсе пачуюць. Сёння ёсць інтэрнэт, і толькі тое, што чалавек можа быць прыцягнуты да адказнасці, да яго можа прыйсці ОМОН, Губазік, там хто заўгодна, Губопік. Гэта спыняе людзей у голас гаварыць пра тое, што яны думаюць у Беларусі, але гэта не спыняе людзей увогуле. Яшчэ одна падзея, звязаная, думаю, з такім прапагандысцкім аспектам, гэта тое, што адчынілася крама, у якой прадаецца адзенне з выказаннем Лукашэнкі. Што гэта, на вашу думку? Ці гэта спроба, так бы мовіць, ачалавечыць гэтага, скажем, дзеяча, як в свой час была спроба, калі ён з нагоды парадаў замежнага лорда Белла вывел свайго маленькага сына, альбо, напрыклад, таксама нехта параіў гэту сабачку, гэтага сабачку шпіца весь час паказваць, то вот цяпер гэты мерч з выказаннем Лукашэнкі. Што яны хочуць там дабіцца? Ну, яны, канешне, хочуць павысіць папулярнасць, але, мне падаецца, это занадта смелы крок, бо у сітуацыі, калі палітычная асоба з'яўляецца не столькі папулярная, сколькі аб'ектам крытыкі для шмат каго, шмат ёсць незадаволеных гэтай асобай, выходзіць з такім прадуктам проста небяспечна, бо гэты сам прадукт можа быць аб'ектам мемаў і іншых рэчаў, дзе будзе якраз барацьба з рэпутацыяй гэтай асобы, а не падтрымка. І увогуле цяжка ўявіць сабе, каб вялікая колькасць людзей па сваёй волі пачала зараз хадзіць у падобным адзенні. Просто ці не лічыце вы гэта, напэўна, гэта зарана казаць, але нейкім, можа, знакам таго, што акрамя таго самага АМАПу і Губазіка, яны хочуць яшчэ сарбаваць ужо упершыню за апошнія месяцы, хочуць пасарбаваць і іншы метад, то бок не толькі пугу, але і пернік, гэтат мерч, то выказанне Лукашэнкі, што ён сказаў, не трэба ўсіх звальняць, хто там хоць раз падпісаўся, трэба глядзець на гэта. Гэта адзінае яго такое, скажем, не злобнае, не агрэсіўнае выказванне. Як складаецца нейкую карціну? Дзеці без бацькоў не адказваюць, але чамусьці адказвалі.
Глядзіце, тут яшчэ сітуацыя такая, што яны дэманструюць стыль паводзінаў, быццам бы яны з'яўляюцца большасцю, бо такі прадукт працаваў бы, калі б яны былі большасцю і каб гэта сапраўды было папулярна. Прыкладна так, як Сімбальбай раптам стаў вельмі папулярным з беларускімі арнаментамі, вышымайкамі і гэтак далей. Людзям это вельмі захацелася насіць. Зараз не бачна, каб масавая аўдыторыя хацела хадзіць у цытатах з Александра Лукашэнкі. Таму я думаю, што гэта можа быць гісторыя, як калі з'явіліся маркі з выявы Александра Лукашэнкі. Вот я, напрыклад, я іх набываў, таму што мои замежныя сябры проста не верылі, што такое можа быць. Да, пры жывым палітыку выпусцілі маркі з яго... Вспоминается советский анекдот «плююсь не на той бок». Ну, кшталту такога. Але ён не брытанская каралева, ён быў ўсё ж такі толькі што абраным палітыкам, і пра яго яшчэ не склалася, можа быць, поўнага такога ўражання ва ўсім свеце тады. Вот мы пераходзім да ўжо больш такіх стратэгічных глыбокіх пытанняў пра ўвогуле ідэалогію гэтай улады. Маецца на ўвазе, да жніўня, у канцы сярэдзіне 20-го стала зразумела, што такой ідэалогіі няма, і в адрозненне ад іншых аўтарытарных рэжымаў была адна ідэалогія захавання ўлады. Але вось такія ёсць прыкметы, што ў 21 годзе ў некаторых, скажем, прапагандыстаў гэтага рэжыма такія прыкметы ідэалогіі з'явіліся, калі такое русафільства, ну, таго ж Зарёнка да іншых, там у Щёкіна, можна Гегіна пералічваць такія русафільскія настроі заходнерусійскія. Плюс вот нейкае жаданне сапраўды пабудаваць Беларусі нейкі Кітай, маецца на ўвазе вот такую дыктатуру электронную ці там паўночную Карею. Вот па-вашаму, з'яўляецца нейкае тлумачэнне таго, куды яны хочуць весці краіну, ці пакуль все-таки самыя нават радыкальныя варыянты ідэалогіі пакуль не прасочваюцца? Я думаю, што гэта не столькі ідэалогія, колькі энерцыя, бо русафільскія такія інтэграцыйныя настроі у прапагандысцкай машыне былі заўсёды. Яны зменшыліся, напэўна, недзе ў 2014 годзе, і тады якраз Гігін, прыкладна, у тыя гады згубіў выхад на шырокую аўдыторыю на экраны. Ёсць людзі... Яны ўвогуле былі на піку паніжэння, выбары былі на антырасійскай ноце, да жніўня літаральна. Так, слушна. І мне падаецца, што гэта хутчэй перакананне людзей, пра якіх мы казалі, а не столькі дзяржаўнай ідэалогіі. Бо калі аналізавалі падручнікі па дзяржаўнай ідэалогіі, як толькі з'явілася гэта як прадмет, то высветлілася, што яны былі вельмі эклектычныя і супярэчылі адзін аднаму. Адзінае, што іх аб'ядноўвала, яны спасылаліся на актуальную прамову Александра Лукашэнкі. А актуальная прамова — это не ёсць ідэалогія. І ўвогуле... Увесь час розная. Увесь час розная, яна супярэчлівая, і мы можам проста трымаць нос паверху, па ветру і шукаць, куды трэба ісці. Надзёргаць цытат в любы бок. Так, натуральна. І таму мы можам хутчэй казаць не тое, які вектар указвае ідэалогія, а куды Беларусь не пойдзе пад гэтым кіраўніцтвам. Зараз зварачваюцца дыпламатычныя прадстаўніцтвы, змяншаецца іх колькасць у заходніх краінах і павялічваецца ў Кітаі і Індыі. Ну, гэта не новы шлях, бо ўжо некалькі разоў Александр Лукашенко казаў, пойдзем туды, дзе нас ніхто не ведае, ніхто не чакае. То вот зараз ідуць туды, дзе, прынамсі, не выглядае, што крытыкуюць, дзе быццам бы прызнаюць перамогу Александра Лукашэнкі, і дзень не спыняецца быццам бы супрацоўніцтва. Але разам з тым гэта не значыць, што краіна рэальна накіруецца туды, бо у Кітаі свае праблемы, у Індыі свае праблемы. Кожны дбае пра свой край, і вырашаць за Беларусь беларускія праблемы ніхто не збіраецца. І в рамках адной хвілінкі, які ў нас засталіся, вось паспрабуюць, па-вашаму, яны стварыць гэтую нейкую новую ідэалогію, якая, хутчэй за ўсё, будзе старай, ці зварот да савецкіх часоў, ці зварот да Кітая сённяшняга, маецца на ўвазе в ідэалагічным сэнсе. Ці все-таки галоўным застанецца, што вот ёсць правадыр і больш нічога нам не трэба, а ідэалогія это не патрэбна? Я думаю, што у нас захаваецца персаналісцкі рэжым, у якім не мае значэння, што напісана на паперы, мае значэнне, што сёння прыйшло ў галаву гэтаму павадыру. Дзякуй, Паўлюк. Сёння мы гаварылі пра новыя нейкія падходы беларускай дзяржаўнай прапаганды, пра іхнія трукі і пра тое, ці можа она стварыць нейкую цэльную аўтарытарную ідэалогію. Госцем быў Паўлюк Быковскі, вядучы Віталь Циганкоў. Заставайцеся з Белсатам.